Дапамога не толькі зброяй, але і лячэннем. Лукашенко готовы прадоставіць беларускія курорты для рэабілітацыі расійскіх вайскоўцаў, параненых ва ўкраіне. Пра гэта заявіў губернатар Ленінградскай вобласці Расіі. Вітаю, шаноўнае спадарства, аб'ектыў у эфіры Анастасія Русецкая. Запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Прэзідэнт Польшчы спрабуе пераканаць Кітай паўплываць на Лукашенко ў справе міграцыйнага крызісу. Менск гатовы да дыялогу, кажа кіраўнік МЗС Беларусі. Кітай можа націснуць на Беларусь, калі захоча. Гэта ўсё ж такі для яго даволі танна і палітычна, і эканамічна. Санкцыі праз незаконны вываз дзяцей з украінскіх тэрыторыяў і дапамогу Расіі ў вайне. Якія беларускія кампаніі трапілі ў 14-й пакет еўрапейскіх абмежаванняў. Санкции фактично подтверждают факт здзяйснення злачынстваў. Але для нас галоўнай мэтай з'яўляецца, конечно, прыцягненне да крымінальнай, міжнароднай крымінальнай адказы як самога Лукашенка, так і яго памагатых. Завочны суд у Берасці. На віртуальнай лаве падсудных 5 актывістаў. Сярод абвінавачанняў змова дзеля захопу дзяржаўнай улады. Такие вещи очень мобилизуют. И такие вещи злят, и такие вещи дают дополнительную энергию не отступать, а продолжать бороться и продолжать что-то делать. Лукашенко спадзяецца, што на пачатку ліпеня ў Астане Беларусь далучыцца да шанхайскай арганізацыі супрацы і атрымае мандат на прыняцце рашэння ў яе межах. За гэта Лукашенко дзякуе Расіі. А лідар галоўнай краіны США з Кітаю прымае з візітам прэзідэнта Польшчы, які прывёз у Пекін скаргі на расійскага і беларускага дыктатараў. На першага за вайну супраць Украіны, на другога за працяг гібрыднага ціску ў памежнай зоне. Юлія Цальпук. 4 гады спатрэбілася Лукашенку на тое, каб заслужыць чалецтва шанхайскай арганізацыі супрацы. У 2020 годзе нелегітымнага дыктатара прымаць не хацелі. Дапамагла Москва. Самым первым актом саммита в Астане будет официальное принятие Беларуси в полноправные члены ШОС. Мы выполнили все обязательства, и таких проблем по вступлению Беларуси в ШОС сегодня нет. Это очень важно для Беларуси. Геаграфічна еўрапейская Беларусь выканала ўсе фармальныя умовы па далучэнні да азіяцкай арганізацыі, але гэтага не здарылася б без згоды Кітаю як наймацнейшай краіны чальца ШАС. Што атрымае Беларусь? Адзіны значны эфект, які гэта можа даць, палітыка прапагандысцкі, прэстыжны. Вось, маўляў, нас у такую крутую арганізацыю прынялі, дзе ж такія вялікія краіны, як Кітай, Індія, Расія. Лукашенко зможа на больш высокім узроўні прамаўляць супраць санкцыяў захаду. Падчас самітаў сустракацца з кіраўнікамі краінаў-удзельніц і спрабаваць прасунуць беларускія тавары. Асабістыя сустрэчы лідараў, асабліва на беларускім прыкладзе, не даюць вялікага эканамічнага эфекту, гандлёвага эфекту. Колькі разоў бывала, што Лукашенко ездзіць з візітамі ў нейкую краіну, і пасля гэтых візітаў, пасля гэтага візіту гандаль з этой краіны не павялічваецца, наадварот памяншаецца. Сёння Менск прымаў дэлегацыю рэктараў кітайскіх ВНУ і нават там казаў пра важнасць імпартазамяшчэння. А з візітам у Паднябесную палітычны вораг Лукашэнкі і Пуціна прэзідэнт Польшчы. Анджэй Дуда дамовіўся з Сі Цзіньпінам пра бязвізавы рэжым, праекты ў гаспадарцы, размаўлялі таксама o konflikcie militarnym, który dzieje się dzisiaj w Europie. Мы гаварылі пра ваенны канфлікт, які адбываецца сёння ў Еўропе, пра вайну, якую Расія справакавала ва ўкраіне, пра праблемы, якія сёння на нашай мяжы стварае ціск з боку ўладаў Беларусі, пра гібрыдную атаку, якую ўлады Беларусі прапускаюць на польскую мяжу. Анджэй Дуда, як раней Эмануэль Макрон і іншыя еўрапалітыкі, спрабаваў уплываць на Кітай у пытанні еўрапейскіх канфліктаў.
Еўрапейцы бачаць, што Кітай падтрымлівае Расію значна больш, чым еўрапейцы спадзяваліся. У эканамічнай дапамозе, але таксама у дапамозе Расіі атрымаць доступ да нейкіх інгрэдыентаў, якія патрэбныя ім для падтрымкі вайсковага комплексу. Кітай таксама адмовіўся удзельнічаць у мірным саміце ў Швейцарыі. Спадзевы малыя, што Сі Цзіньпін будзе спрыяць краінам захаду рэалізаваць праграму вайсковай дапамогі ўкраіне ці паспрабуе спыніць плынь нелегальных мігрантаў праз беларуска-еўрапейскія межы. Кітай можа націснуць на Беларусь, калі захоча. Гэта ўсё ж такі для яго даволі танна і палітычна, і эканамічна. І калі Кітаю будзе патрэбна паказаць еўразвязу, што вось Кітай робіць крокі насупраць, гэты ціск можа адбыцца. Сітуацыя з мігрантамі на беларуска-польскай мяжы абвастрылася. Варшава разглядае імавернасць закрыцця ўсіх пунктаў пропуску. Узважвае эканамічныя страты. Кіраўнік МЗС Беларусі заявіў: Здесь действительно нужно четко понимать, что эти призывы и эти предложения нацелены не только и не столько против польских граждан и польских регионов, экономического развития польских регионов, сколько нацелены против многих других граждан ЕС, СНГ и так называемой Большой Евразии. Рэжым па-ранейшаму адмаўляе, што плынь мігрантаў была арганізаваная мэтава. Паміж Беларусю і Польшай дзейнічае толькі 2 з 6 пунктаў пропуску. З іх для пасажырскага злучэння толькі адзін – Берасце-Тэрэспаль. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларусь узмацняе мяжу з Украінаю. Прыцягнулі да гэтага сілы спецыяльных аперацыяў, ракетныя войскі і артылерыю. Адбываецца ўзмацненне ў межах чарговага этапу раптоўнага правярання гатовасці узброеных сілаў на Гомельшчыне і Берасцейшчыне. У Міністэрстве абароны гэтыя раёны называюць найбольш імавернымі для пранікнення групаў баевікоў. Падчас раптоўнага правярання вайскоўцы адпрацоўваюць перакрыццё каналаў пастаўкі зброі, выяўленне дыверсійна-выведных групаў і сілаў умоўнага непрыяцеля. Разам з тым вайскоўцы ўдасканальваюць кіраванне беспілотнымі выведнымі комплексамі. Чарговае правяранне ўзброеных сілаў пачалося 21 чэрвеня. Напярэдадні Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі заявіў пра сцягванне цяжкога ўзбраення да мяжы з боку Украіны і высокую імавернасць правакацыяў. Аднак ва ўкраінскім цэнтры супрацьдзеяння дэзінфармацыі гэткія заявы назвалі адмысловым нагнятаннем напружанасці на мяжы. У еўразвязе назвалі Беларускі саюз моладзі удзельнікам дэпартацыі украінскіх дзяцей. БРСМ, а таксама холдынг Белома, які дапамагае Расіі ва ўзбраенні, трапілі ў 14-ы пакет еўрапейскіх санкцыяў. Свой унёсак у папаўненне абмежавальных спісаў зрабіла і арганізацыя Белпол. Кацярына Гардзеева. Доўгачаканы 14-ы пакет санкцыяў прыняты еўрапейскім звязам. Пад абмежавальныя захады трапілі расійскія кампаніі і асобы, датычныя да ваеннай агрэсіі ва ўкраіне. Мы дадалі 69 асобаў, якія нясуць адказнасць за дзеянні супраць Украіны, і 47 юрыдычных асобаў, актывы якіх падлягаюць цяпер замарожванню. У выпадку фізічных асобаў ідзецца таксама і пра забароны на паездкі. Гэты пакет паказвае, што мы даём яшчэ адзін дакладны і вельмі моцны сігнал, што еўразвяз гатовы падтрымліваць Украіну і яе народ. Ёсць у спісе і беларускія кампаніі. Гэтак, паводле рашэння, апублікаванага напярэдадні, беларуска-аптычна-механічнае аб'яднанне Белома разам з гендырэктарам Александрам Марозам цяпер пад пільнай увагай еўразвязу. Сувязь прадпрыемства з расійскім абарончым комплексам выкрыла ініцыятыва Белпол у сваім расследаванні «Оружейный барон». Для нас, по сути, это был такой первый, ладно, не первый опыт работы с Брюсселем, однако впервые мы опробовали вот такой иной подход в работе. Данное направление будет совершенствоваться, нужны санкции не ради санкций или галочки, а действительно методы давления на режим Лукашенко. Паводле Белпол прадпрыемства Белома вырабляе аптычныя прыцэлы для расійскага войска, у тым ліку снайперскае, мінамётнае і гранатамётнае. А таксама збірае прывады кантактных прыладаў ПВК-210, якія выкарыстоўваюцца для сучасных мадэляў расійскіх танкаў. Как красный маячок для всех, кто будет работать с Беломом. Даже если мы говорим о каких-то посредниках, в том числе, по большому счету, и о Китае здесь можно говорить. Однозначно будут нарушаться сроки выполнения заказов, будут определенные простои,
будут появляться такие вот окна возможностей для Украины, так как все то, что производит Белома, поставляется фактически на передовую. У санкцыйны пакет трапіў і БРСМ. Падставай для ўключэння прадзяржаўнай моладзевай арганізацыі стала яе датычнасць да дэпартацыі ўкраінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. У справе прымусовага вывазу асобна адзначылі дзяржсакратара саюзнай дзяржавы Дмітрая Мезенцева і кіраўніка БРСМ Александра Лук'янова. Але падобна апошняга не моцна ўзрушыла навіна. У афіцыйным тэлеграм-канале арганізацыі ён заявіў пра ўзмацненне працы ў гэтым кірунку. В ближайшее время очередная делегация прибудет на нашу территорию страны. Ну а вот эти выпады западные только подчеркивают беспомощность проводимой ими политики. Яшчэ раней у справе выкрадання дзяцей пад санкцыі патрапілі дзяржаўны актывіст Алексей Талай і ягоны фонд, а таксама кіраўнік беларускага чырвонага крыжа Дмітрый Шаўцоў. За здзяйсненне такіх злачынстваў усім датычным можа пагражаць разбіральніцтва ў гаагскім судзе. Ва ўсялякім над прыцягненнем да адказнасці хаўруснікаў рэжыму Лукашэнкі працуе народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Мы перадаем і будем перадаваць матэрыялы, якія будуць дабаўляць доказную базу, дапаўняць доказную базу тых злачынстваў ваенных, які здзяйсняе Лукашенко і яго памагатыя ў сувязі з незаконным вывозам украінскіх дзяцей. Мы ўжо фіксуем, што іх было вывезена больш за 3000. Пакуль жа заходнія краіны папаўняюць санкцыйныя спісы новымі прозвішчамі і прадпрыемствамі, некаторыя кампаніі намагаюцца абскардзіць эканамічныя абмежаванні ў дачыненні сябе. Гэтак МАЗ і БелАЗ чарговы раз накіравалі пазовы ў Еўрапейскі суд з патрабаваннем выключыць прадпрыемствы з чорнага спісу. Падобны запад прамысловыя гіганты ўжо рабілі ў верасні 2021 года. Аднак тады суд Еўразвязу пакінуў рашэнне ў сіле. Кацярына Гардзеева, Белсат. На новый санкцыйны пакет. У адказ на абмежаванне трансляцыі 4 расійскіх СМІ на тэрыторыі Еўрапейскага звязу у Расіі заблакуюць 81 еўрапейскае медыа. Сярод іх наш тэлеканал і сайт Белсат. Больш за 400 сілавікоў на пенсіі узначальваюць буйныя арганізацыі. Пра гэта паведаміў кіраўнік грамадскай арганізацыі ветэранаў міліцыі і ўнутраных войскаў Валянцін Патаповіч. Як ён мяркуе, значнасць ветэранаў МУС моцна ўзрасла апошнім часам. Іх сярод іншага прыцягваюць да маніторынгу сітуацыі на месцах. Паводле Патаповіча, пасля выхаду на пенсію працягваюць працаваць каля 80% былых сілавікоў. Напрыклад, сёлета 89 ветэранаў МУС увайшлі ў мясцовыя саветы, а 56 занялі пасады старшыняў мясцовых саветаў. Акрамя таго, ветэраны МУС удзельнічаюць у працы добраахвотных дружынаў, уваходзяць у склад народнага апалчэння, інфармуюць сілавыя органы і мясцовыя ўлады пра абстаноўку па месцы пражывання. Адмысловыя ініцыятыўныя групы, створаныя ў памежжы, там былыя сілавікі таксама сочаць за сітуацыяй і дакладаюць пра ўсё, што заўважылі. У Берасцейскім абласным судзе пачаўся чарговы завочны суд. Справу 5 фігурантаў знаных актывістаў разглядае Андрэй Лешчанка. Падсудныя Вераніка Цапкала, Вольга Карач, Анатоль Котаў, Яўген Вільскі і Вадзім Дзмітронак. Усе яны за мяжою і не разумеюць, паводле якога прынцыпу рэжым іх аб'яднаў. Ірына Дарафійчук. Яшчэ адзін разгляд крымінальнай справы ў фармаце спецыяльнага вядзення. На завочнай лаве падсудных 5 фігурантаў. Сярод іх Вераніка Цапкала, жонка і лідарка штабу Валерыя Цапкалы на выбарах 2020 года. Кіраўніца Цэнтру грамадзянскіх ініцыятываў «Наш дом» Ольга Карач. Да, нас обвиняют в попытке государственного переворота с целью захвата власти неконституционным путем, а также дискредитации Республики Беларусь, в создании экстремистских формирований, там что-то еще. Короче, нам грозит до 12 лет, но с чем я нас всех и поздравляю. Яшчэ 3 фігурантаў справы. Палітолог, былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта Анатоль Котаў, архітэктар, раней асуджаны на 3 гады хіміі за ўдзел у акцыі памяці Рамана Бандарэнкі Вадзім Дзмітронак, а таксама выканаўца абавязкаў старшыні беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная громада» Яўген Вільскі. Вероника Цапкала написала заявление в суд какое-то, да, чтобы ей разрешили какую-то защиту осуществлять. Ну,
Я не собираюсь этого делать, мне это абсолютно не нужно. Да? Мы, возможно, какой-то выпустим совместный пресс-релиз из тех 5 человек, которые сейчас привлекаются к суду. Да? Ну, на этом все. Закон аб змене крымінальна-працэсуальнага кодексу Рэспублікі Беларусь Лукашенко падпісаў 2 гады таму. Тады і ўвялі працэс спецыяльнага вядзення для тых, хто застаецца за мяжой. Звычайна ў такіх працэсах фігуранты не маюць ні кантакту з адвакатамі, ні магчымасці азнаёміцца з матэрыяламі справы. Паводле Конституції кожен обвинувачений має право на роўнасць і спаборніцтва бакоў у працэсе. Акрамя таго, мае право на абарону. Спецвытворчасць яна не дае для тых людзей, якія праз рэпрэсіі былі вымушаны з'ехаць з краіны. Яна не забяспечвае вось гэтыя канстытуцыйныя правы беларускіх грамадзян. Праз падобны завочны суд прайшоў і сам Леонид Судаленко, атрымаўшы 5 гадоў зняволення і штраф, і іншыя знаныя беларусы. Да прыкладу, Святлану Тихановскую засудзілі на 15 гадоў калоніі. Паулу Латушку далі 18 гадоў. Маёмасць асуджаных завочна адбіраюць у залік штрафаў. Год таму ўнеслі змены ў закон, і гэтыя штрафы зараз дасягаюць звыш паўмільёна еўра у перакладзе на еўра. Так, і вось мы кажам пра тое, што вось учора, напрыклад, блогеру Павуку прысудзілі 60 тысяч еўра штрафу. І, конечно, потым судовыя выканаўцы ў спагнанні гэтага штрафу прыйдуць да Павука, будуць апісваць яго маёмасць. Падобным чынам ужо арыштавалі кватэры Тихановскіх і Цапкалаў, дом Паула Латушкі. Гэтую нерухомасць рэжым спрабуе прадаць праз аукцыёны. Как только власть сменится, все вернется на исходные. Да? Все демократические страны прошли через это. В той же самой Литве есть закон о реституции, да, по которому возвращали имущество, которое при советской власти конфисковывали во время войны. Все вернулось людям. Да? Все тут будет то же самое. Каб жа зафіксаваць выпадкі канфіскацыі маёмасці рэжымам у законных уладальнікаў, дэмакратычныя сілы ствараюць адмысловы рэестр. Неўзабаве блок «Еўрапейскі выбар» мусіць прадставіць адпаведную рэзалюцыю Каардынацыйнай рады. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Брюсселі адбылося 3-е паседжанне кансультацыйнай групы «Беларусь-Еўразвяз». Адкрыла яго Святлана Тихановская. Яна адзначыла наступныя кірункі ўзаемадзеяння з еўрапейскім звязам. Гэта прыцягненне рэжыму Лукашэнкі да адказнасці, вызваленне палітычных зняволеных, падтрымка незалежных медыяў і нацыянальнай ідэнтычнасці беларусаў. Галоўны дарадца Тихановскай Франак Вячорка распавёў падрабязнасці. Абмяркоўвалі канкрэтныя крокі і план на наступныя паўгоду, што можна зрабіць па вырашэнні легалізацыйных пытанняў. Гэта выдача, это прызнаваць пратэрмінаваныя пашпарты, это выдаваць пашпарты замежніка ці адпаведныя дакументы. Трэцяе, абмяркоўвалі прагрэс з беларускім пашпартам. У выпадку з палітычнымі вязнямі абменьваліся інфармацыяй, якія крокі былі зробленыя, чаму лукашэнкаўскі рэжым не ідзе насустрач, а таксама гаварылі пра тое, як павялічыць падтрымку тым, хто ўжо вызвалены з турмаў і патрабуе рэабілітацыю і рэлакацыю. Но ў пытанні санкцыяў прыцягнення да рэжыма была вельмі такая шчыльная, насычаная дыскусія. Гаварылі па канкрэтных інструментах. Міжнародны суд ААН, міжнародны трыбунал у Газе, універсальная юрысдыкцыя па кожным напрамку, якія можа зрабіць крокі, каб лукашэнкаўскія памагатыя панеслі адказнасць. Ну і па апошнім гэта падтрымка незалежных медыяў. Беларусь у шэрагу краінаў, урады якіх спансуюць гандаль людзьмі. Дзяржаўны дэпартамент ЗША ўнёс нашу краіну адмысловы спіс пасля вывучэння дакументальных доказаў злачынстваў. Агулам у пераліку 13 дзяржаваў, сярод іх Расія, Паўночная Карэя, Туркменістан і Сірыя. У дакладзе Дзярждэпартаменту падкрэсліваецца, што ў залучаных спіс краінах адбываецца гандаль людзьмі у рамках дзяржаўных праграмаў. Прымусовая праца, сексуальнае рабства ды вербаванне дзяцей-салдатаў. Што да Беларусі, то яе залучылі ў спіс у сувязі са скарачэннем расследаванняў датычных гандлю людзьмі і неаказаннем дапамогі ахвярам гэткіх злачынстваў. А таксама за вываз украінскіх дзяцей на тэрыторыю нашай краіны, спрыянне перамяшчэнню мігрантаў краіны Еўразвязу ды прымусовую працу палітзняволеных і людзей з алка- і нарказалежнасцямі.
Дарадцы кандидата на посаду президента США Дональда Трампа представили план спынення войны ва Украине. Трамп меркавана можа скарыстацца ім у выпадку перамогі на выборах у лістападзе. Згодна з агентствам Reuters, план прадугледжвае спынення паставак военной дапамогі Украине, калі тая адмовіцца ад мірных перамоваў. Пры гэтым Расею папярэдзяць, што любая ейная адмова ад перамоваў прывядзе да ўзмацнення падтрымкі Кіева. Іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. Джуліян Асанж выйшаў на волю пасля больш як 5 гадоў зняволення. З брытанскай турмы ён накіраваўся проста ў аэрапорт і вылецеў у Таіланд, адкуль неўзабаве вернецца дадому ў Аўстралію. Актывіст падпісаў з ЗША пагадненне, якое дазволіць яму прызнаць сябе вінаватым. Паводле абвінавачвання ў адпаведнасці з законам аб шпіянажы і больш не заставацца за кратамі. Вядома, я думаю, што правільным з боку ўраду ЗША было поўнае спыненне справы. Мы, безумоўна, будзем дамагацца памілавання, але той факт, што ў адпаведнасці з законам аб шпіянажы існуе прызнанне віны ў дачыненні атрымання і раскрыцця інфармацыі аб нацыянальнай абароне, відавочна выклікае вельмі сур'ёзную заклапочанасць журналістаў агулам і тых журналістаў, што працуюць у галіне нацыянальнай бяспекі. Джуліян Асанж стаў вядомы як заснавальнік Wikileaks, арганізацыя, якая ў 2010 годзе апублікавала сотні тысяч сакрэтных амерыканскіх ваенных дакументаў аб войнах ЗША ў Афганістане і Іраку. Вашынгтон доўгі час дамагаўся экстрадыцыі Асанжа. Між тым, заснавальнік Wikileaks набыў папулярнасць у свеце, а абвінавачванні супраць яго выклікалі абурэнне ягоных шматлікіх прыхільнікаў. Еўразвяз знайшоў шлях, каб пераадолець права вета Угоршчыны ў пытаннях перадачы даходаў ад замарожаных расійскіх актываў на ваеннае падтрыманне Украіны. Дамова прадугледжвае законныя шляхі для прасоўвання наперад, нават калі некаторыя краіны-чальцы не жадаюць удзельнічаць. І мы лічылі, што паколькі Угоршчына не удзельнічала ў прыняцці рашэння, не абавязкова, каб яны удзельнічалі ў яго выкананні. Раней краіны Еўразвязу дамовіліся аб вылучэнні на ваенныя патрэбы Украіны прыбыткаў ад расійскіх актываў, якія замарожаныя на тэрыторыі Еўразвязу. Цяпер Будапешт актыўна спрабуе аспрэчыць выдзяленне Кіеву гэтай дапамогі. Кітайскі касмічны зонд Чан-Э6 паспяхова вярнуўся на зямлю. Не толькі здзейсніў паспяховую пасадку, але і ўпершыню ў гісторыі даставіў 2 кілаграмы грунту з адваротнага боку месяца. Цяпер іх вывучэннем зоймуцца навукоўцы. Сама місія Чан-Э6 цягнулася 53 дні. На месяцы апарат правёў усяго 3 сотняў, а астатні час у яго заняла дарога туды і назад. Хакейныя заўзятары з Маямі святкуюць. Іхныя ўлюбёнцы з клубу НХЛ Флорида Пэнтэрс упершыню ў гісторыі выгулялі Кубак Стэнлі. У 7-й гульні фіналу яны перамаглі нафтавікоў з канадскага Эдмонтону 2-1. Такім чынам, чорная серыя камандаў з радзімы хакею працягваецца. Канадскія клубы не здабывалі галоўны хакейны трафей свету больш за 30 гадоў з 1993-га. Напярэдадні чарговых гульняў футбольнага чэмпіянату Еўропы ў Нямецчыне зладзілі новы прагноз. Гэтым разам вынік гульні паміж Славеніяй і Англіяй паспрабаваў угадаць казёл Генес з кёльнскага заапарку. Паводле сумяшчальніцтва талісман мясцовага футбольнага клубу. Жывёліна прагаласавала за роданачальнікаў гульні, чым выклікала захапленне прадстаўніку заапарку. Так, ён абраў Англію. Гэта дае нам добрую надзею, што нам, немцам, не даведзецца гуляць з Англіяй у 1/8 фіналу. Ці спраўдзіцца прагноз Генеса, даведаемся ўжо ўвечары. Ян Федарович, Белсат. Ці прымусіць Кітай і Лукашэнку спыніць мігрантаў на мяжы? Пра гэта з віцэ-прэзідэнткай даследчага інстытуту Глобсек паразмаўляў Віталь Бабін. Алена Куцько, госць праграмы Белсат Зум у эфіры «Праз імгнення». У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы. – 25 чэрвеня Белсат Зум, Віталь Бабін з вамі. Вітаю, навіны і аналітыка цягам бліжэйшых 20 хвілінаў вашай увазе. Кіраўнік крамлёўскай дыпламатыі Сергей Лаўроў сустракаецца з Лукашэнка. Дыктатар